Яму толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём, я прыйшла сюды сёння толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што? Тады я пытаюся, чаму вы сёння ў чорным у гэтую праклятую спёку? Вы яшчэ не ўдава, я яшчэ не памерла. Я памру ад смеху, я сёння ў чорным, таму што мне падабаецца чорны колер. Я таксама, вось чаму мы любім адно аднаго. Мы не любім адно аднаго. Вы можаце кахаць, я не магу. Я не ведаю, што лепш, смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра рабіць і то, і другое, смяяцца і плакаць адначасова. Жыццё сапраўды няўдзячнае. І як жа гэта, я кажу, я таксама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць пра што? Гэта тваё моцнае каханне. Але мяне не кахалі ў адказ, як цябе. Каханне бывае дзе заўгодна, і яно не просіць дазволу ўвайсці. Куды ўвайсці? У маё сэрца. Божа мой, таму што кожны мужчына, калі закахаецца, становіцца ідыётам. Я не ведаю, можа, каханне ідыёт. Я маю на ўвазе дурань. І што здарылася, моя любоў? Я таксама праз гэта прайшоў. Перажыць праз што? Гэта моцнае каханне. Зразумела, думаю, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю. Я бачу, што з гэтага куста не вылез ніводны сабака. Сапраўды не вылез ніводны сабака. Ніякая жывёла, нават пярэварацень. Пярэварацень можа выйсці, толькі паглядзі на сябе. Што я бачу? Паглядзі, ці зможаш ты ўбачыць, ты яшчэ пра гэта не падумаў. А што я падумаў? Што ты падобны на пераваратня. Нарэшце хтосьці адважыўся сказаць мне праўду ў твар. Я аддаю перавагу шчырасці, а не хлусне. Я таксама, падумаўшы пра гэта, я думаю, мне пара сыходзіць. Дабранач, спадзяюся, ты знойдзеш жанчыну сваёй мары. Ну, не магу абяцаць, але паспрабую, нават калі гэта будзе пярэварацень, як я. Я ўпэўнены, што ты знойдзеш самку пераваратня і будзеш з ёй шчаслівы. Дзякуй за параду, паспрабую, можа. Я знайду самку пераваратню, і у нас будзе шмат маленькіх пераваратняў. Ты меў на ўвазе? Маленькія пераваратні ці пераваратні дзіцяці, гэта правільна. Правільна, ты трапіў у кропку. Ну, я іду, а пакуль я буду практыкавацца ў гэтым новым слове. Я яшчэ не ведаў. Пярэварацень дзіця. З найлепшымі пажаданнямі. Мая любоў. Як цудоўна ты назвала мяне маёй любоўю. Не блытайце дабрыню з любоўю. Цяпер я сапраўды звар'яцела, дабранач, моя любоў. Што публіка тэатра выбухае аглушальным смехам. Што вы тут робіце сёння? У вас сёння няма прыёму. Толькі ў наступны панядзелак. Я не прыходзіла на прыём. Я прыйшла сюды сёння толькі каб убачыць вас. Дзякуй, але я ўжо занятая. Я ведаю, я таксама. Ну і што? Тады я пытаюся, чаму вы сёння ў чорным у гэтую праклятую спёку? Вы яшчэ не ўдава, я яшчэ не памерла. Я памру ад смеху, я сёння ў чорным, таму што мне падабаецца чорны колер. Я таксама, вось чаму мы любім адно аднаго. Мы не любім адно аднаго, вы можаце кахаць, я не магу. Я не ведаю, што лепш, смяяцца ці плакаць. Я думаю, што добра рабіць і то, і другое, смяяцца і плакаць адначасова. Жыццё сапраўды няўдзячнае. І як жа гэта, я кажу, я таксама прайшоў праз такую сітуацыю. Перажыць пра што? Гэта моцнае каханне. Зразумела, думала, лепш за ўсё забыць яе. Я таксама так думаю. Я бачу. Кажучы, што з гэтага куста не вылез ніводны сабака. Сапраўды не вылез ніводны сабака. Ніякая жывёла, нават пярэварацень. Пярэварацень можа выйсці, толькі паглядзі на сябе. Што я бачу? Паглядзі, ці зможаш ты ўбачыць, ты яшчэ пра гэта не.